Традыцыйны аўтамабіль хуткай дапамогі цяпер змяніўся на машыну МНС. З пачаткам зімовага сезону у выратавальнікаў павялічваецца колькасць выклікаў за кошт выкарыстання многімі розных абагравальных прибораў. Сотрудниками госавтоинспекции Брестской области на постоянной основе проводятся специальные мероприятия по прогону автомобиля специального назначения. Рэйд пачаўся ў абед. Дарога ў гэты час не вельмі загружана. Вадзіцелі рэагавалі хутка і ветліва саступалі ўправа. Але ж знайшліся і тыя, хто ўсё ж такі трапіў у поле зроку ДАІ. Аўтааматар Вераніка гаворыць, што на машыну МНС не звярнула ўвагі, а калі ўбачыла, нешта прадпрымаць было позна. Музыка громко играла, честно, я не услышала. А когда я уже увидела рядом, мне вправо я уже не смогла бы сдать. А вось Іосиф быў за рулем вялікага транспарту. Гаворыць, адцягнуўся толькі на секунду. І вось вынік. Смотрю пожарная, я хотел перестроиться, там справа была помеха, и получилось такое дело. Прагон быў трэніровачны, і мэта супрацоўнікаў ДАІ была не пакараць, а прыцягнуць увагу грамадскасці да гэтай праблемы. Дарожная міліцыя чарговы раз заклікае аўтамабілістаў быць спагадлівымі на дарогах, бо ўсё залежыць далёка не ад тых, хто спяшаецца прадухіліць бяду, а ад кожнага з удзельнікаў дарожнага руху. Тацяна Ігнатавец, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».